Всем прывітанне, гэта культурная сядзіба, сумесны падкаст Еўрарадыё і арт-сядзібы. У студыі, як заўжды, Алексей Сапрыкін. Павел Свердлоў таксама. І наш сённяшні госць — гэта музыка, лідар гурта «Мутнае вока» Яўген Змушка. Докладно. Прывітанне, Яўген. Рада вас побачыць. Ну, што тут хочется сказаць? Засталося зусім пара дзён да калядаў. Пра каляды мы сёння і пагаворым у другой частцы нашай праграмы. Так. Ну, не зусім, не толькі пра каляды, пра калядную ялинку для дарослых. Чым для дарослых адрозніваецца? Потому что, вось, глядзі, не для дарослых. Я сёння ехаў сюды, і вось бачу просто, я не ведаю, у метро класы дзяцей, якія кудысьці ідуць, это класныя кіраўніцы, кудысьці кагосьці вядуць на нейкія імпрэзы для дзяцей. І падумаў, а дзе ж імпрэзы для дарослых? А вось яны. Вось яны. Карацей, нарэшце ў Мінску пачаліся імпрэзы для дарослых, сябры. Але пачынаем мы, як заўжды, з культурных навінаў. Ну што, Алексей, пачнеш па традыцыі? Пачну па традыцыі. Таксама калядная навіна, і таксама, ну, для дарослых, для дзяцей, для ўсіх тых, хто яшчэ працуе. І сёння ўжо з 7 раніцы і да 3:00 можна паездзіць на калядным трамвайчыку бясплатна. Ніякія кантралёры вас не дачэпяцца да вас. Не возьмуць. Так, маршрут з возера да плошчы Змітрака Бядулі будзе курсаваць, і ўжо курсуе калядны трамвайчык, у якім ёсць адмысловыя упрыгожванні, адмысловая калядная музыка і віншаванні ад беларускіх музыкаў з калядамі і Новым годам. Яўген, от тебе таксама ёсць там віншаванні, мне здаецца? Ну, нешта там праляпаў, пралямантаваў. То бок вось так, вось напярэдадні вялікіх святаў нашым пасажырам будзе падымацца калядны настрой, навагодні настрой, увогуле настрой, любы настрой. Ну, хацелася б спадзявацца. Так. А як распазнаць гэты трамвай? А там на ім напісана калядны трамвай. Я так разумею, што это раней быў такі маршрут нумар 10. Нумар 10, так. Ад плошчы Перамогі да возера, але гэты маршрут, яго, здаецца, няма ўжо і даволі працяглы час. Там на возеры толькі 3, 4, 5 зараз трамвая. Калі пад'язджае трамвай нумар 10 сёння, вы не звар'яцелі, все нормально, это просто каляды. Калядны цуд. Просто калядны цуд. Вось такая навіна. Так, моя навінка такая. Яна кінематаграфічная. І тут навінка ў тым, што неўзабаве, мне здаецца, праз 3 дні скончыцца ў Мінску пракат фільма 2 Влады Семіковай. Карацей, сэнс у тым, што фільм уразіў мяне да глыбіні душы. Я глядзеў? Да, паглядзеў яго на прэм'еры 1,5 тыдні таму, але напісаць пра это ўжо дайшлі як бы рукі і стан ментальны толькі зараз. Таму што фільм вельмі круты. Вось ты згадаў этих школьнічкаў, якія ходзяць. Вот пра абсалютна іншую нейкую школу, але пра такую звычайную, абсалютна беларускую. Яны здымалі ў Мінску, але спрабавалі зрабіць так, каб Мінск там было не пазнаць, каб гэта глядач мог уявіць, што ён у любым, я не ведаю, райцэнтры, гарадочку, мястэчку. Да, вось, то бок, каб гэта была такая тыповая сітуацыя ў тыповай школе. Вось я не ведаю, як без спойлераў распавядаць. Нават назва фільма, да, вось гэта 2 рысачкі. 1-1. Вось, 1-1, 2-11, што это такое? Вось калі сказаць зараз дакладна гледачам, што это такое, это адразу будзе спойлер. Вось, таму не буду казаць. У 3 кінотэатрах ідзе фільм у розных канцах горада, я ўжо нават не памятаю, у якіх, але ідзе. І вось можна яго апошнія 3 дні паглядзець. Такі лёс беларускага кіно, крыху гаротны. Зорныя войны ідуць паўсюль, там, я не ведаю, па 5 сеансаў у кожным кінотэатры, да? А беларускі фільм сапраўды важны пра рэальна пра праблемы, пра якія трэба. Ну, слухай, ўжо хоць нешта, таму што раней іх увогуле, мне здаецца, не было ў кінотэатрах беларускіх фільмаў. Відаць так. Падымае галаву незалежны беларускі кінематограф. З гэтым фільмам увогуле там смешна атрымалася. Здымачная група атрымала гранцік, такі невялікі, фінансаванне на сацыяльны ролік.
на ролик там на падлеткавую тэматыку. І яны за гэтыя грошы для вот сацыяльнага роліка взялі і вціхаря там знялі гадзінную драму. Вось так, ёсць людзі, якія піляць бюджэты на кіно і з кіно робяць ролик, а тут наадварот яны неяк яго расцягнулі ці стрічкі такой, да, што-небудзь. і зрабілі кіно. Карацінна, вот атрымалася поўны метр гадзіна. Ну там пра школу, так? Пра школу. Пра школу. А які вось з мацюкамі, у вас самыя сексам, вот яскравыя школьныя ўспаміны? Евген, тебе, может быть, есть? Яскравыя школьныя ўспаміны. Які-небудзь. Ён яшчэ не скончыў. Даль Бог, што я яе скончу. Я вось сёння ўзгадаў, раніцай таксама нешта было пра школу, і мяне... я бачыў нейкі пост, там камусьці за ўвагу ў дзённік пісалі, там, але за ўвага такая, там, віншую вас надыходзячымі святамі і гэтак далей. І я пра дзённік успомніў, памятаеце, калі спазняешся на урок, стаять такія старшакласнікі і забіраюць дзённікі, потым пішуць заўвагі. Ну, у нас так было. У вас. Так. І мы зрабілі... І мы зрабілі, значыць, такую штуку. Лайфхак распавядаю. Бярэш дзённік, бярэш сшытак паўагульны, і вокладку выдзіраеш і ўстаўляеш яе у дзённік звонку. Атрымаецца у тебе такі сшытак, ну, вокладка сшытка, а ўнутры дзённік. І калі ты спазняешся на урокі... Аж забыл. Дзённік, ты кажаш, забыл. А яны правяраюць твой портфель, ты дастаеш там сшытак, там... Ну, сшытак, ну, ладно. Сшытак ад слова «сшыт». Напэўна. Это дакладна. Вось. І яны прапускаюць, і табе не пішуць увагу. Господи, на якія мы прыёмы пускались, каб вот это вот все нейкім чынам абмінуць. Да, ну вось там у фільме 2 ўсё больш жорстка. Евген, ці нарыхтаваў ты якую-небудзь... Навіну? Да. Культурную. Сусветную культурную. Можна сусветную культурную. Все, што для цябе. Ну, збольшага я падпісаны на музычныя і каналы і кінакрытыку. Таму апошнім часам я больш з'яўляюся аматарам усё ж такі кіно і літаратуры ў прыватнасці. Ну, можа, гэта не будзе арыгінальным не падацца, але апошні, што я праглядзеў літаральна сёння ноччу скончыў, гэта фільм «Ірландзец» Мартіна Скарсезе. Вось, ну, усім аматарам, усім фэнам ганстарскай сагі просто парэкамендуем, прарэкламуем бясплатна Мартіна Скорсезе. 3,5 гадзіны, да? 3,5 гадзіны. Мне падалося, я адразу ўзгадаў аднойчы ў Амерыцы, таксама ягоны стужку 80-х. Вот, што пра фільм можна сказаць. Канешне, там выбітныя акцёры, па-першае, это просто легенды. Роберт Де Ніро, Аль Пачино. І Дмитрий Харчан. Джо Пеши. То бок, там яшчэ нават некаторыя акторы з серыялу «Клан Сапрана». Таго самага. Але вельмі крышку, ну, крыўдна было і няёмка глядзець за сваімі кумірамі кіношнымі, так бы мовіць. Як Роберт Де Ніро і Пачино выконваюць ролі, ну, там яны ўжо пенсіянернага ўзросту, пенсіянеры. Яны хлопчыкаў там заграміравалі, каб яны адыгрывалі ролі 40гадовых там мужчынаў. То бок там паказваюць да і пасля. І вось гэта так няёмка выглядае, калі той самы Роберт Де Ніро там, ну, нібыта ва ўзросце 40 з гакам год ці менш. Ён там шпурляе чалавека, валтузае там нагамі. Ну, як бандыты, звычайна свае робяць бандыцкія справы злодзейскія. Ну, карацей, ну, неяк смешна крышку. А фільм ввогуле, ну, ненатуральна. «Ірландзец» назва, гэта таму што гісторыя пра нейкіх ірландцаў. Я так і не здагадаўся. Я глядзеў у 4 частках, нібыта серыял, таму што 3,5 гадзіны запар даруйце. Ну так, зараз складана. Я так і не здагадаўся. Можа, нехто напіша, хаця гэта і не складана знайсці інфармацыю, прачытаць. Бачыце, Роберт Де Ніро хоча быць зноў маладым. Ну, не маладым, а прынамсі 40гадовым. Гэта роля такая. А хто-небудзь з беларускіх школьнікаў хоча хутчэй вырасці і трапіць на калядную ялінку для дарослых. Так заўсёды. Дарэчы, а што, вот 16+, 17+, я не ведаю. Там не пазначана? Там пазначана 18+. 18+. Дзе ты бачыш? Пазначана?
Ну, бачыш, Кавалёў, як д'ябал. Ну, на афішы Як мусіць бы быць пазначана. это твары самі сабой мусіць нам як бы сказаць, што 18+. Сябры, размова пачынае перацякаць пра калядную ялінку для дарослых, пра каляды, а гэта ўжо другая частка нашай праграмы, таму тут трэба нам заставачку паслухаць. Каляды. Калядачкі, бліны, Вот у ладачкі. меня ассоциируется С чем? ну, с этим хождением по подъезду. Шчодрык. Ну, с пакетом «Дайте конфет». Вось гэтую традыцыю я памятаю толькі, калі прыязджаў у госці да сваіх бабулі і дзядулі ў Гомель. І там дзядуля, памятаеце, былі такія акуляры, нос, і тут такія вусы, там ці барада. Можно было на себе. І хадзілі там вось у Гомелі людзі па кватэрах, там шчыдруем, калбасу мы чуем, што такое там было. И что, давали колбасу? Ну, Вот на урате. цукеркі давалі. Цукерки давали. Ну, мне здаецца, что да, это як бы дапушчальная лицемерность такая. Як бы мы гуляем у гульню под назвай каляды, да? Ну, прынята хадзіць по пад'ездзе туды-сюды. Ну, это у нас у горадзе по пад'ездзе. У нас вертыкальнае калядаванне, а ў вёсцы гарызантальнае, да, ўсё ж таки там, дзе аднапавярховыя дамы, там ходзяць з дома ў дом. Хаця я не ведаю, ці калядуюць у вёсках. Ну, я думаю, яшчэ калядуюць. Мне здаецца, што яны не быў такія, ніколі. да няма нам чаго рабіць. Можа, там яшчэ не такое ствараюць, адкуль нам ведаць. Не, ну часам, дзе рэканструюць нейкія абрады, я думаю, што да. А так, мне здаецца, што вельмі фенаменальная тэма, што вот каляды сталі гарадской штукай. Ну, все пераехалі, шмат людзей у гарады, каляды сталі гарадской штукай, ператварыліся ў такі атракцыёнчык. Як бы возьми Ну, конечно. пакет і пайдзі па суседзях. А зараз возьми яшчэ не просто пакет, а папяровы пакет. Каб ён быў экалагічным яшчэ. Ну, З ясная кукурудзы справа. можна пакет. З кукурудзы? Я чуў. Вот. Ну, але хто там заганяецца? Які быў пакет з рублёвскага взял? Давай насыпай конфеты мне. Яўген, калі-небудзь што-небудзь у дзяцінстве з калядамі было звязана у вас? Была так зручна, калі так напал так. Была вельмі дзіцячая мара, ну такачасная мара, ну так можна. Цяпер ужо пра гэта марна марыць, але ж тады гэта была мара лялечную чыгунку атрымаць, цягнік, паравозік. Вось просто натуральна, каб ён вакол ёлкі быў і паравозік чух-чух. Ну і там каб падарункі, вядома, ляжалі. Но як усе астатнія там да 6 до 5 год там верыць, аддана верыць у Дзеда Мороза. Я, мне здаецца, пазней яшчэ веру. Ты пазней верыў? Ну, мне здаецца так. Пакуль не знайшоў падарункі, якія прыхавалі бацькі, пераканаўся, што ўсё мана. Я зараз скажу, конечно, не, які там Дзед Мороз, хто? Святы Мікалай, па-нашаму, да? Зюзя. Зюзя, да, Зюзя. Так атрымалі вы чыгунку ці не? Так. І першую нават у 8 ці 9 год. Вау. І У меня всё. таксама было. І яна вельмі доўга праслужыла. Мы потым яшчэ малявалі сваіх аднакласнікаў там, ну і забаўляліся неяк па-жудаснаму. Там ставілі свае кінастужкі жахаў там. З дапамогай чыгункі гэтай? І так, і скарыстоўвалі чырвоную фарбу, акварэль. Круто. Пад выглядам крыві. Мне таксама была. І калі ўжо цягнік перастаў ездзіць, там быў цягнік і вагончык адзін. Мы рабілі карацей такую вертыкальную штуку, трэба было пабудаваць, все будавалі, кніжкі падкладалі, все пад это, але яна прамая была праз увесь пакой, і трэба было вот зрабіць такую трывалую. І гэты вагончык ехаў, і каб ён нідзе не заваліўся, карацей, даехаў до самого конца. Такая была забава. Просто горадабудаўнічы. Чаму я стаў журналістам і будаўніком, пры этом я ўвогуле не ведаю з такімі здольнасцямі. Вось бачыце, такія ўспаміны усіх дзіцячыя. У асноўным і свята асацыюецца з дзяцінствам, з бесклапотнасцю, з Ну, натуральна, цукеркамі, пасля была такая дзірка, мне здаецца, на студэнцтва. Калі не да калядаў... Ну, конечно, сесія, там іспыты, залікі. Тут скончыўся это заліковы год, тут трэба аторвацца нармальна, як бы каляды. Вось, а пасля ўжо пачынаецца сесія, і ты все, не да святаў. Але мне здаецца, нават у 90-е ну, не было такіх
этого культу святаў, які ёсць зараз. Таму што вось я учора літаральна хадзіў па гандлёвым цэнтры, ну, просто ўжо, нават ужо пачынаючы там з канца, сёлета я ўжо заўважыў, што з канца лістапада нават ужо все Пачалі крамы калядны настрой заваленыя, ставіць. значыць, ялінкамі, цацкамі, гірляндамі, петардамі, бенгальскімі агнямі. Паўсюль грае калядны плейліст. Jingle Bells, так. Гэта яны просто з захада нашай пераймаюць. Вот напэўна, Самае напэўна. буйное па выдатках, па грошах, самае, ну, самае прыбытковае свята. Вось, і ўсё, там учора калядны маркет, все там дызайнеры свае нейкія вырабы прэзентоўваюць, все купляюць, вельмі шмат людзей паўсюль. Бабладой, карацей. Бабладой. Ну, это значит, что есть бабло. Мне здаецца, что это связанные Это рэчы. значит, як бы, да? што яно як мінімум знойдзецца. Нават раз калі на яго год. няма, вось мне здаецца, у нас ёсць такая нейкая адметная рыса, што от пад канец года трэба нешта захаваць і выдаткаваць, пагуляць на шырокую нагу, як апошні раз, а потым цэлы студзень есці аўсянку. Вот ты проводишь тут рэчы, такія параллели з традыцыйнымі вот, нацыянальнымі рысамі беларусаў. Ну, конечно. Як бы есці няма чаго, але iPhone. Але iPhone 11. Як бы набыць там вопратку якую-небудзь няма за што, але машынка ёсць. Хаця б, ну, якая. Ну, там, да? Ну, Volkswagen Passat Universal, дызель, але вот стаіць Прабачце. карчыдла пад пад'ездам, да, і 5-я кропка голая, але AirPods. але каляды мы адсвяткуем, Так. да, таму што это ж свята. Но мне здаецца, што з аднаго боку так, а з іншага боку нельга папракаць людзей за тое, што ім не хочацца. У такія дні, вот, калі ты прачынаешся, ледзь вочы разлепіў, А там Silent Hill на вуліцы. Просто там, блин, туман. цемра, туман, все вот это. Хочется свята. И ты думаешь, ну, праз 2 дні. А снега няма? Снега няма. Праз Сказал, дзе ён. Дзе? снег на 3-м паверсе. Вышэй. Вышэй. Да, это мы про Олеся Снега, который ёсць у арт-сядзібе. А што будзе на каляднай ялінцы для дарослых? Вот для дарослых і для дзяцей. У чым адрозненне, Евген? Ты Ну, в што, принципе, будзе менавіта 25 да, вот на дарослых, 25-го. ці ў чым адрозненне? І ў чым адрозненне? І што будзе ж? Во-перше, да, тому што вось мы казалі, што дарослыя толькі і ходзяць па гандлёвых цэнтрах, купляюць сваім дзецям падарункі, а самі, ну, там на карпаратыў сходзяць, адарвуцца пад Алеграву, нап'юцца, На ютубе паглядзець. і потым будуць глядзець і будуць узгадваць з сорамам гэтую ноч. Хто з сорамам, а хто з гонам? Ну, паглядзіце на квіточак уважліва. Мы глядзім, так. Ён нагадвае вокладку кінастужкі кшталту які-небудзь Мальчишник в амерыканскі пірог. Амерыканскі. Якая-небудзь брудотная амерыканская камедыя. Ну, то бок ужо не для падлеткаў, як мінімум для студэнтаў. То бок будзе брудна. Ну, брудна такі не будзе, квіточак. будзе жудасна, святочна, будзе крывава і з запалам. Ёлкі-палкі, нешта мне расхацелася. Да, ты што, будзе Ну, з запалам, будзе страката. будзе з запалам. Слоя крывава, гэтай каляды ты не перажывеш. Адсвяткуем як у апошні раз. Ну, а наконт музыкі. Так, чытаў, гэта што этычная музыкі. Паўакустычная праграма. Вот не Ну, акустычная, не электрычная, а паўакустычная. Паўакустычная. Ну, Гэта як я. сёння кажуць, light ці unplugged, напал unplugged. То бок будзе і мяса, а будзе Не будзе і... ніякое мяса, ні вяндліны. Будзе насамрэч акустычная Ці не праграма. будзе, то будзе 12 стран. Ну, вы же не аднойчы праглядалі акустычныя канцэрты любога выканаўца, Так. прыблізна так, але ўсё ж такі па-свойску. Таму і не зусім электрычнасць, таму і не зусім акустыка. То бок акустыка, вось у маім разуменні, вот выйшаў Евген з гітарай, Адзін. адзін, Ну, это ему, прыват нейкі. ему поставілі мікрафончык под гітару, у яго ж другі для мікрафон. дарослых. Тут нават без уключэння ў пульт, і ён там, мы сядзім у кастра. Апошні раз такім сутыкаўся толькі ў палацы імя Шарко. Памяці Вітаўта. Там, в сэнсе, просто не было пульта, да? І- Не, там можа ўсё і было. Ну, там мікрафоны в асноўным падгушваліся. Просто так, бла-бла, як Высоцкаму. Адзін для спеваў, другі для інструмента. А, клас. Ну, реально бардовская песня такая. Тут культурная праграма будзе складацца чыста з музыкі, з канцэрта. Без цэнзуры, просто
Не, будуць і маналогі, будуць скарыстоўвацца вершы, чытанне, таксама будзе традыцыйная скрыначка Дзеда Мороза, у якую все будуць пакідаць наведвальнікі цыдулкі са сваімі пажаданнямі ці парадамі, а мы нібыта эльфы, палядзіце, там Так, вось. права больш ёсць эльф такі. Ваш бас-гітарыст, так? Не, гэта гітарыст. А, гітарыст. Нібыта карузлік такі. Так. Вось я і ён будзем нібыта выконваць ролю эльфаў, якія будуць потым дасылаць, ну, А адпаведна потым, Дзеда то бок Морозу. падчас канцэрту не будзе ніякіх... Ну, глядзі, гэта будзе працаваць як паштовая сувязь, Ага. паштовая скрыня. Ты спачатку кідаеш цыдулку, мы яе зачытваем галосна, а потым перадаем Дзеда Морозу. А дык А пачакайце, ён ужо сам вырашае, ці выконваць жаданне, А ці вось, не. а што рабіць з такімі забабонамі, што калі камусьці скажаш гэта сваё жаданне, яно не адбудзецца? А яшчэ была традыцыя падпальваць сурветку, загадзя напісаўшы там сваё пажаданне, Кідаць пачакаць, пакуль яна дагарыць, кідаць у куфель шампанскім, потым выпіваць усё гэта нахбом. Я вось не ведаю, савецкая традыцыя гэта. Не ведаю, я Раней. першы раз такой традыцыяй сутыкнуўся толькі падчас прагляду фільма «Ёлкі». Я таксама бачу, там калі яна не паспявала, Я вот это вось вот всё. толькі Мы курэйчык здаўна выконвалі і ніколі не здзяйснялася жаданне. Таму што я ўжо не Толькі веру. гастрыт Падпальванне можа не гэта. галоснае, просто трэба ад сэрца. Адкідваць трэба ўсё забабон. Ад сэрца і ад мозгаў, вот так. канешне, адкідваць забабоны. Так, пагуглім зараз. Традыцыя... Ну, давай. дулка У нас же шампанского. ёсць Ну, ладно, час пакуль мы гугліць. гуглім. А, да. Не, сябры, Пачакайце, сябры, у нас да. ёсць час, насамрэч, мы хочам таксама ўсіх запрасіць нашых гледачоў. У нас вось Пашам ёсць 2 квіткі. Да, сур'ёзна, это квіток. Гэта квіток. Вот Там это поворот. напісана «Кантроль». мало ты ли. тираж Ну, тут написано обмежованный. контроль. Я ведаю Кантроль. розныя значэнні Карацей, этого слова. сябры, все наши гледачы ў жывым эфіры, для вас ёсць адмысловая магчымасць патрапіць на калядную ялінку для дарослых ад гурта «Мутнае вока». Што трэба вам зрабіць? Вось вы знаходзіце Паўла Свярдлова або мяне, Алексея Сабрыкіна, у любой сацыяльнай сетцы. Мы ёсць у Фейсбуку, мы ёсць у Інстаграме, мы ёсць у Кантакце. В Твиттере. У Твітары няма Таксама. паведамленняў. Ну, Ёсць. можа быць, ёсць, але давайте абмежуемся гэтымі сеткамі. І хто першы напіша нам прыватнае паведамленне зместу прывітання, хачу квіток на калядную ялінку для дарослых ад гурта «Мутнае вока», і атрымае гэты самы квіток. Канешне, можна яшчэ падпісацца на нас у Інстаграме і ва ўсіх сетках і забраць потым квіток. Які ты Вось. хітры. Карацей, слухайце, Дзякую, я сам не ведаў, што трэба зрабіць, каб яго атрымаць. што нагуглил, ребята, Ну. эксперты распавялі, чаму не трэба піць шампанское з попелам паперы. Так, давайте. Не трэба. Шкодна для здароўя. Забудзьцеся Нават пра... раз на год. А як? Тратура. Ну, а ў чым шкода? Ну там это паліграфічныя фарбы. Вось гэта ўсё. Хаця які на сурветцы фарбы, не ведаю. Што за трызненне, ребята? Там целлюлозная... Так, зарцеллюлоза. Пачакай, а ты ж пішаш асадкай там нейкія Асадка, чарнілы. вось гэтыя атраманты, да? Ну. Так, к отравлению можа прывесці, к атручанню, таму што папера не прызначаная для ўжывання у ежу. Ты ведаеш, як... Даль Бог, калі ўсё астатняе на святочным стале будзе прызначана для ўжывання. Ну, да, господи, кавалачак паперкі з'есць уже нельга. Слухай, міленіалы А як зусім Людзі шкло ядуць. ну, хворенькія, нельга ім Чорную бухгалтэрыю людзі ядуць. есці паперу. Вось, ну ладно, карацей, ладно, не трэба есці паперу, калі што. Але... А я і не збіраўся, мы не збіралі. Да, ўсё ж такі беларускія калядныя традыцыі іншыя, гэта калядныя спевы, гэта само калядаванне, калі мы ходзім туды-сюды і віншуем адно аднаго з калядамі і за гэта атрымліваем падарункі. І Ну добра, а вось, напрыклад, схадзіць на імшу калядную або на службу ну, это для вернікаў. для вернікаў, толькі для вернікаў. Ну, на што атэіст пойдзе на імшу калядную? Ну вось самае цікавае, што
як на гэта паглядзець? Вось, ведаеш, Раство, каляды, гэта рэлігійнае свята Карпаратыў ці іпэшніка. гэта... як выглядае Ну, якое свята? карпаратыў іпэшніка? Іпэшнік пойдзе на чый-небудзь карпаратыў? Не, будзе сядзець Ёсць, адзін дарэчы, сам. карпаратыў іпэшнікаў, яны збіраюцца. Вот. Іпэшнікі проста збіраюцца самі. Калядная імша атэіста. Ведаеш, Не, як ну вось, выглядае? але Свіст мне здаецца, такі. што і атэісты, яны ж святкуюць каляды, правильно? Да, тому что Божье это ж, народжение на это светское свято. Светскае свята. Хотя Ужо. все просякнуто одно одним. З одного Вось боку як Божье гэта? народження, з іншого боку шоу-бізнес і індустрія зарабляць грошы. Ось гэта і ўсе. Чаму Новы год і каляды і раство яны зліваюцца ў одну нейкую штуку? Якраз таму, што, як сказаў Евген, бабла Дой. Бабладой. бабладой. Як казадой, толькі бабладой. Яшчэ ёсць і стары Новы год, Ну, нейкае Стары дзівоцкае Новы год. свята. Это хто дажыў уже до 14 там студзеня. Вось, мне Я здаецца. ніколі не разумеў вызначэнне гэтага свята. Ну, то календар Ну, гэта каб памянялі. пад'есці ўсё, што засталося ад святочнага стола. Це точно, а то 14 Каб лішні выходны замовіць. стаяла, вже треба Ну, доїдати. вось там можа быць і Вот там горша, лепш- чым паперку лепш з'есці. паперу, хлопцы. з'есці. Ну, в гэтым І моманце. дзяўчаты. Ну што, я думаю, што прыкладна мы разумеем цяпер, што будзе 25 снежня у Вы нават не Грай-кафе. ўяўляеце. Нават мы не ўяўляем. Разумеем, але не ўяўляем. Таму трэба абавязкова прыйсці так. Таму трэба абавязкова прыйсці. А цяпер пераходзім да Да, культурнай афішы. блока культурная афіша. Ну што ж, нагадваю правілы. Правілы Алексей такія. пералічвае культурныя падзеі, а мы вырашаем. Куды ідзем, куды не ідзем, ідзем. не Ну вось зноў я вось Націскаць сюды. вось гэта вот эти школьнікі мяне сёння неяк уразілі, па-харошаму уразілі, таму што вось яны кудысьці ішлі ў нейкі, не ведаю, тэатр юнага гледача. І так захацелася пайсці разам з імі, Ну, взяць за руку І вось у карагодзік з 4 Б. там пакалядаваць там або не і некія ішлі, я так разумею, у гістарычны музей, таму што тут таксама была чарада вось гэтых топтуноў. Некаторыя шлі ў галерэю лавіць Wi-Fi. Ну не можа быць, можа быць. Або ведаеце, або ведае, або ведаеце, сучасная або ведаеце, як вось было пяшчотна назіраць за мітынгам, калі у суботу, у пятніцу там таксама ж у Палацы Рэспублікі нейкія адбываюцца калядныя імпрэзы для дзяцей, і Павел Северынец ён так не тут каляды, давайте мы тут дадзім людзям прайсці на мерапрыемства і стане тут збоку, тут памітынгуем. Ну што ж, а у нас такая справа. Ну, акрамя таго, што сёння калядны трамвайчык ужо які ідзе з 3 гадзін до 5 гадзін у калядным трамваі можна будзе пакатацца з беларускімі музыкамі на чале з Сержуком Доўгушавым. Бок музыкі прям зойдуць. Зойдуць, дадуць канцэрт, будзе музычная праграма з традыцыйнымі каляднымі песнямі, якія будуць выкананыя ўжывую. Калі б гэта расійскія музыкі былі, я б, конечно, зажартаваў, што а что такое трамвай? Куды? Так што вот едет? Насамрэч, вось эта інфармацыя таксама, это будзе мерапрыемства як быццам бы закрытае, але вы можете патэлефанаваць па нумару, па якімсьці нумары. Просто зайсці ў трамвай не Ну, вось не атрымаецца. Па нумары Алеся Снега, калі вы ведаеце, 996-9376 стаецца, 8025. І атрымаць запрашэнне і атрымаць все паролі і яўкі, як туды патрапіць. Далей, ну, на гэтым тыдні вельмі шмат ужо, як мы казалі. А да якой гадзіны ён будзе? Да 5 вечара, з 3 до 5. 2 гадзіны. Ператвараецца у гарбуз. У гарбуз? Трамвай ператвараецца ў гарбуз. Далей, што ў нас? Пайшлі навагоднія калядныя канцэрты. 24-го «Дай дарогу» у Рэпабліку, вялікі навагодні канцэрт. 25-го мы пачынаем з 12 гадзін дзіцячыя ялінкі, песні па-беларуску Алесь Чумакоў «Гуслі» і Тацяна Ячная спевы. У кавярні «Грай» 12-й. Это дзіцячая ялінка. Дзіцячая. 12-й. Дарослая вось «Мутнае вока» а 19-й. У кавярні «Грай». Тут написано 20-й. Я думал 20-й.
Ну, а 19-й дзверы, а А 20-й уже все пачнецца. Так што давайте прыходзьце так. загадзя. Я думаю, каб можна было там нешта яшчэ спачыць, можа, спажыць. Набыть, Набыць, спажыць. Бачыце, занять место заняць месца самае казырнае. на другим поверсе. На другім. Ну, можна на другім. А таксама, глядзіце, калядны фэст, Что такое калядный фест? Это штогадовы шоу. 25-го? Таксама 25-го. Вот колькі канкурентаў? Републик. Ага. Каляды з Лявоном Вольскім і Паўлом Ракелянам? Таксама 25-го? Таксама Та 25-го. што яны ўсе? И они на одной сцене будут? И... Не, калядны фэст у Розных Рэпабліку, каляды з Лявоном. Вольский І и... Ракелян на адной. У прасторы Хайт. Яны памяшчаюцца. Все нормально. Ракелян, Не раскачаўся вот до это конца вот, да, яшчэ. но А таксама калядны канцэрт НРМ у графіці. таксама 25-го? Таксама 25-го. Под кіраўніцтвом Піта Павлова. Піта Паўлова. Сябры, ну ўсё яны Украсть. робяць, каб мы Украсть. 25-го не... Заставили Просто я дома. не ведаю, Дома можна, просто, можна ну. ездзіць па ўсіх канцэртах, калядаваць. Так бы Ага, мовіць. это кшталту як коллизиум адбываецца Ну. ў Піцеры, ў Ну, Москве. ну. Каб за один вечер наведаць па некалькі клубаў. Ну так, Фуршэтаў. вось так. 26-го будзе ёлка ў мастацкім музеі. З 26 снежня по 5 студзеня. Все это распачынаецца выстава там нейкая. Так што Выстава пра вось это святкаванне Новага года. Новага года, так. окей. Но это не ёлка, нешта... Ну, і называецца яно так ёлка ў мастацкім музеі. Ладно. Круто, Для новыя форматы пенсіянераў. шукаюць. Для пенсіонерів, ну, для... Сяржук Башлыкевич, до речі, ось при калядний концерт пішов далі, і він зробив калядний концерт не 25-го, а 27-го студеня. Студеня? Ой, студеня, снежний, я вилетився. Калядна акустика Серега 27-го снежня у музеї майстерні Заїра Азгура. О, там класно. Да. До речі, крутая Ну, это ідея. такая, когда з Ленінами одначить каляди. Крутая ідея мутнуть калядний концерт 26 27 Усіх пераплюнув. Ну, Далей, п'ятницю 28-го. якраз. Пятницу? Ну, Это оп, будет пятница? 27-го. Ну. Пятниця. Раз, калядний концерт, і 2 дні відпочиваєш. Ну, цудоўно. А 28-го раніцай прыйшоў у каверню грай на чароўныя калядкі са студыі Варгін для дзяцей. Прывёў сваіх дзяцей. Это не устане. Калі 27 на концерт, то 28 раніцы. Тут трэба выбіраць. Ну так. Ці дзеці, ці вот... А ўвечары 28-го прыйшоў у Менск-арэну на апошні канцэрт гурта без білета. Ой, сумная. І он такі ж апошні, як развітальнае турне Скорпіон. Ну, пакуль цяжка сказаць. Пажывём до наступного года. Паглядзім. Не, ну нешта сумна, Віталік там выпускае кліпы. Да рэчы, выйшаў кліп. Выйшаў кліп. Алоха. Угу. Там прям да пабачэння. Не, ну ён же не развітваецца з музыкай. Можа быць, ён створыць нейкую іншую фармацыю, як, напрыклад, наш наступны прадстаўнік афішы Сергей Михалок, Так. які 29-го навагодні канцэрт гурта Ляпіс 98 Вот. прапануе нам. Дзе тая мяжа паміж каляднымі канцэртамі і Вот навагоднімі? гляди, бачыш, Цікава. ужо Вот навагодні канцэрт. Чык. 29-го это уже бліжэй да Это уже Новага года. Это уже навагодні, навагодні. конечно. А 27-го яшчэ калядны. Шакалядны. Абагульняе ўсіх бабладой. Да. Это слово нашай сённяшняй праграмы «Бабладой». Ну і яшчэ 29-го раніцай каляды з гуртом Harmonic Style Project для дзяцей. Вау. То бок реально мы выйшлі на такую, я не ведаю. Мы выйшлі на такі такую тэмп, шчыльную. на такі, да, шчыльны тэмп, што раніцай ёсць мерапрыемствы для дзяцей, Увечары для дарослых. і ўсё это адно за адным. І все это нават Можна гуляць хоць тыдзень, хадзі кожны дзень на розны канцэрт і нават абы грошай хапіла. ялінку ў мастацкі музей прайсці. По заходняму узору. Ну. Ну. Так, ну куды вы пойдзеце? Давайте. Ну, так, конечно, банальна, але надай дарогу я б схадзіў. Ну, натуральна, мутнае вока, чаму не? Вось. Я, калі сілы застануцца, то, ну, можа, на Михалка я нейкую папсовую, конечно, сабе праграму раблю такую, самага відавочнага. Вось, але тым не менш. Яўген, акрамя свайго канцэрта, вот ходзіце вы на канцэрты яшчэ якія-небудзь? Конечно. Ну, апошнім разам усё радзей, але Ну, ты быў у нас на дні народзення арцядзібы, я бачу. Конечно, вядома, як же ж прапусціць такое. Як мінімум са сваякамі давялося пабачыцца. Но... Люблю наведваць андэрграунд.
нейкіх маладых выканаўцаў у розных сутарэннях, дробных мястэчках такіх не Можа быць, афішаваных. нешта я не ўзгадаў, і ты можаш зараз нашым гледачам распавесці пра нейкі андэграунд. Сур'ёзна, шчыра кажучы, просто назву не запомніў, а ну нават і не давялося, таму што там ну нават бываюць мерапрыемствы, там дзе і афішы няма, і назовы гуртоў не афішыруюцца. Ну і просто ну ты просто чапляеш настрой, Мне здаецца, што атмасферу. каляды гэта не час для вот андэграундных гуртоў. Бок ты зараз параўнаў іх з Не цёмнымі час для сіламі. Невядома. Ну тут як бы каб впісацца Не, в я лічу, павладой, я тады лічу, трэба я ўжо лічу, іменніка мець. думаю, што мы адстраляемся на сваёй імпрэзе, а потым ужо бліжэй да куцця, там да навагодняй ночы застанемся дзе-небудзь у раёне парк Чалюскінцаў, там у кватэры, вельмі утульнай, з коцікамі, з святочным сталом, з ялінкай той же самай, з вялікай плазмай, з кінастужкамі кшталту «Адзін дома», «Бэт-Санта». О, клас. І ўсё будзе вельмі па-хатняму, па-клубнаму, па-музычнаму. З канцэрта «Калядная ялінка» для дарослых толькі пачынаецца. Вось Пачынаецца якая моя выснова. святы Ну, для дарослых, вечар. я маркую, яшчэ з тае пазіцыі, што там будуць і дзяўчаты, ну, паўналетнія, прыгожыя, розныя. І ў навагоднюю ноч будуць дзяўчаты. Паўналетнія ці не? Канешне, абавязкова. Як мінімум паўналетнія, нам жа ж не патрэбныя праблемы. Яны будуць у прыватных станніках. Ну, вы праслухалі толькі што кароткую жыццёвую праграму рок-музыкі на каляды і Новы год. Алюе там было, я не дачуў. Ялінка была, каты былі. Алюе я не Алюлей не пералічыў. трэба. Будзе глінтвейн, будзе шампусь, будзе віно, ну, кроў Хрыста. Ну, конечно. Все будзе сабры. Наступным разам мы з вами пабачымся і пачуемся ўжо пасля калядаў, таму 30-го мы падвядзем вынікі году. Падведзем. Падвядзем вынікі Будзем у году. стане, падведзем вынікі года 30-го, таму зычым усім цуда, зычым усім Вясёлых святаў. быць у стане. І хадзіць на ўсе гэтыя І канцэрты. не забывацца пра тое, што ўвечары ёсць шмат канцэртаў. У гуморы, не губляць галавы. Ну, Як там казалі у гульні тронаў, ноч цёмная і поўная жахаў, а вот вечар это час для культурнага чалавека, каб нармальна бавіць час. Гэта была культурная сядзіба, сумесны падкаст Еўрарады і арт-сядзібы. Алексей Сапрыкін. Павел Свердлоў. Наш сённяшні госць Яўген Змушка. Дзякую вам вялікі. Да пабачэння. Да пабачэння. З Новым годам! Всем прывітанне, гэта культурная сядзіба, сумесны падкаст Еўрарады і арт-сядзібы. У студыі, як заўжды, Алексей Сапрыкін. Павел Свердлоў таксама. І наш сённяшні госць — гэта музыка, лідар гурта «Мутнае вока» Яўген Змушка. Дакладна. Прывітанне, Евген. Рада вас пабачыць. Ну, што тут хочацца сказаць? Засталося зусім пара дзён да калядаў. Пра каляды мы сёння і пагаворым у другой частцы. Ну, што тут хочацца?
Дакладна. Євген? Рады вас побачыць. Ну што музыка, лідар гурта, Змушка. Дакладна. Вітання, Євген. Рады вас побачыць. Ну